У эфіры карані праблема ўсіх вітаю. Многіх натхніла інфармацыя пра працяглую камандзіроўку Лукашэнкі. Няўжо ён уцякае з Беларусі і больш не вернецца. Але многія таксама адчуваюць, што магчыма наперадзе вялікая бяда. У эфіры карані праблема ўсіх вітаю. Разам з намі ў студыі легендарны беларускі палітык Зянон Пазняк. Добрый день. Зянон Станіславович, а што адбываецца? На мінулым тыдні удар дронам па аўтобусе з беларускімі дзецьмі. Так, відавочная правакацыя. Ну, напэўна, праўду там вот гэтыя праўдзівыя наратывы, каб уцягнуць Беларусь у вайну. Але праз 2 дні пасля тае падзеі ультыматум Зяленскага: прыбірайце рэтрансляторы, якія навозяць расійскія дроны, хоць ужо даўно ёсць праблема з гэтымі рэтрансляторамі. Прыбірайце, а то самыя прыбяром. Потым рэакцыя Крамля, як па канонах. І Лукашенко злятае з Беларусі ў працяглую камандзіроўку. Выглядае, што ўсе гэтыя падзеі звязаныя паміж сабой, і шчыра кажучы, робіцца трывожна. Што адбываецца? Адбываецца такая справа, якая вельмі зручная для Расіі. Гаспадар Зеленскі, пры ўсёй павазе да яго, як да прэзідэнта, робіць вялікую памылку. Таму што тая заява, якая была зроблена, якую ўжо абазвалі ультыматумам, ну, таму што там тэрмін вызначаны, і ён, гэтая заява вельмі зручная для Расіі. Таму што ўся палітыка Расіі не толькі ў перыяд гэтай вайны, а ў працягу ўсей яе савецкай гісторыі нават. Гэта стварыць з Беларусі такі плацдарм, які ў выпадку ядзернай вайны прыняў бы на сябе пэўныя функцыі. Пры Саветах Беларусь была уся, як кажуць, напічкана ядзернай зброяй, ракетамі. Адсюль павінны быў бы удар ісці першы, і першы удар па Беларусі таксама. Бо это добра вядома. Гэтая палітыка не змянілася. КГБ прыйшоў да ўлады ў Расіі, на чале Пуцін. І яны праводзяць такую палітыку вот у гэтай вайне, каб Беларусь прадставіць вот рэжым Лукашэнкі як такі рэжым, які хоча атамную зброю і здольны яе ўжыць. Расія ёсць ядзерная дзяржава. Прытым, самая магутная ў свеце ядзерная дзяржава – это Расія. Найбольш атамнай зброі – это ў Расіі. Самалётаў меней, а зброі найболей. Это адзін момант. І другі момант – у Расіі зараз фашысцкая ўлада. Вот это дзве акалічнасці вельмі небяспечныя. Таму што гэтая ўлада і гэтая дзяржава, маючы такую зброю, асабліва, калі справа ідзе на яе тэрыторыі, яна у адпаведны момант гэту зброю можа ўжыць. Будучы ў кут заціснутымі. Такім адпаведным момантам будзе тады, калі, ну, можа нешта здарыцца, што гэты рэжым прыціснуць у кут. Зараз гэта пачалося. Таму што украінцы малайцы, яны распрацавалі свае тэхналогіі, яны выдатна выкарыстоўваюць дроны, яны самі б'юць па тэрыторыі Расіі, па тэрыторыі Масквы, гарыць Масква. І вось у гэты перыяд самы небяспечны. Вот у гэты перыяд пачынаюцца правакацыі з аўтобусам, паяўляецца вось гэтая заява гаспадара прэзідэнта, якая дае магчымасць расейцам зрабіць правакацыю. Раз такая заява зроблена, не мае значэння, задзейнічаюць яе украінцы, не задзейнічаюць, не мае значэння. Рускія могуць пачакаць. Думаюць, а раптам украінцы не разбяруцца і самі нешта там пачнуць рабіць. Калі не, яны зробяць правакацыю ад імя Украіны, з украінскага боку, это не праблема. Нават свой дрон правесці праз украінскую тэрыторыю.
ударыць па Беларусі. І як толькі гэты удар будзе, тады Масква ўступіцца за брацкі рэжым Лукашэнкі, увядзе свае войскі, вось, і пачнуць абараняць Беларусію. А вайна будзе выглядаць так, яны проста пачнуць абстрэльваць з дронам ужо, як кажуць, з нашага боку. І будзе перастрэлка. І прытым рускія будуць старацца. Это дакладна. Яны будуць старацца рукамі украінцаў найбольш панішчыць Беларусь. Не яны, украінцы. І таму я кажу, вось гэтая заява, якая зробленая прэзідэнтам Зеленскім, вельмі памылковая. Таму што заўсёды трэба мець на ўвазе, што пры якіх абставінах Расія можа ўступіць з ядзернай зброі. Это абавязкова трэба мець на ўвазе. Калі вядзецца такая вайна, вайна ідзе не на жыццё, на смерць. Рускія паставілі задачу знішчыць украінскую нацыю, знішчыць украінскую дзяржаву. Што яны робяць? Тут трэба ж разумець, што адбываецца. І на якім этапе яны гэты свой пракляты козыр могуць задзейнічаць. І вось тое, што адбываецца цяпер, гэта падарак Маскве. Это просто мячик кінулі на іх тэрыторыю, пагуляйце. Я ўжо пра гэта пісаў, я і раней пра гэта гаварыў, но я заўважаю, што неяк няма разумення, што можа быць. Трэба неяк гэтую сітуацыю ратаваць. Бо цяпер, калі ўжо заява зроблена, паўтараю, это ўжо не мае значэння. Заява зроблена, ўжо рускія будуць браць на сябе ініцыятыву. І от Лукашэнку выклікалі, ён паехаў туды раіць, яны будуць яму ламаць хребет, каб увесці войскі, што рабіць і гэтак далей. Это сур'ёзная справа, яго не на адзін дзень выклікалі, таму што там трэба ўсё ўзгадніць. І от яны ўжо паціраюць ручкі і раяцца, што рабіць. Прытым заўважце такую рэч, што гэта ўжо вядома было, рускія паставілі свае дроны яшчэ ў 25-м годзе. Свае рэтрэнслятары, прабачце. І прэзідэнт Зеленскі у 26 снежня 25-го года пісаў пра гэта, ён зрабіў заяву ў Фейсбуку на двух мовах, на украінскай, на ангельскай, аб тым, што рускія дроны пастаўлены ў Беларусі. Рэтрэнслятары. Да, рэтрэнслятары, прабачце. Вот, і яны стаят на жывых дамах, шматкватэрных. Это руская метода, зразумела. Вот. І ось тады ніякіх заяў не было, нічога, таму што сітуацыі такой не было. Пагроз не было. Не было пагроз. Цяпер пагроза Маскве, пагроза Пуціну. Яны адчулі, яны не паспеюць тэхналагічна перагнаць Украіну. Это трэба, некалькі месяцаў. У іх вялікія рэсурсы, я думаю, канцы года яны знойдуць эту магчымасць тэхналагічную і могуць выйсці наперад, усё можа быць. Але гэта час. Это час. За гэты час і могуць украінцы даць такога перцу, што не будзе куды дзявацца. І вось яны пачынаюць такую палітыку. І Зеленскі падкідывае ім шайбу. Разумееце? Вот это вельмі небяспечна. І больш таго, я проста бачу, што у палітычным асяроддзі ва ўкраіне гэта не разумеюць. Это мне найбольш непакоіць. Бо сітуацыю трэба ратаваць. Глядзіце, прыблізна месяц, можа, паўтара таму, эта ж сітуацыя існавала. Існавала, это ўжо пачалося. І Лукашенко прапановвае Зеленскаму прыехаць на Украіну. Што робіць? У Беларусь, вы маеце на ўвазе, запрашаў. У Беларусі Лукашенко прапануе прыехаць в Украіну, сустрэцца. Так жа было. Што робіць у гэты час наш шаноўны прэзідэнт Зеленскі? Ён тут жа запрашае Ціхановскую. І журналісты ўсе бравуюць, што вот тут як макнулі Лукашэнку. Ён думаў, што яго тут прымуць, ён прэзідэнт, а тут вот Ціхановскую прынялі. І што вы ўсё будзеце рабіць? Чаму я пра гэта сказаў? Таму што перад гэтым хацеў прыехаць Лукашенко. Так, Лукашенко гэта марыянетка, гэта нягоднік, гэта здраднік, гэта здраджвае Беларусь, народ, што ён знішчае мову, культуру.
рэпрэсіі праводзяць, тысячы людзей у турмах, пазабіваў некаторых, жудасная палітычная істота. Ну, але ж это вайна, у яго ўлада. У яго ўлада, ён кантралюе ўсю Беларусь, ён кантралюе войска, кантралюе паліцыю, ўсё, ён супрацоўнічае з Пуціним. Ну так вайна, трэба як вырашаць пытанні з гэтымі рэтрансляторамі, з кім? З Ціханаўскай? Вядома украінцам, што Лукашенко баіцца ўступаць у вайну, бо тады яму канцы. Народ не хоча, увесь беларускі народ не хоча, армія таксама не хоча. Ну, на што ім ваяваць з Украінай? І Лукашенко это цудоўна разумее, і ён 5 гадоў круціцца перад Пуціним, каб ён не прымусіў яго вступіць у вайну. Аж відавочна, як ён круціцца. Я ўжо тут не буду казаць такія рэчы, якія публічна не гаворацца. Я добра ведаю Лукашенку, ведаю, які это цяжкі чалавек, ён любіць там хлусіць, ён ненадзейны, ўсё, но ён рэальная ўлада. І ён рэальна баіцца ўступіць у вайну. І ён рэальна баіцца Пуціна пры ўсім пры тым, бо Пуцін яго прымушае. Ёсць магчымасць на чым іграць у дыпламатыі. І трэба гэтую дыпламатыю праводзіць. Не трэба было рабіць ніякіх ультыматумаў, ніякіх заяў. Усё это магло быць вырашана. Так, як было вырашана у 22-м годзе, калі рускія зайшлі ў Беларусь, так, з войскамі, і пачалі кідаць ракеты на Кіеў. А потым спынілася. А чаму спынілася? У выніку дыпламатычных адносін з Кітаем. Кітай настаяў. Украінцы это ведаюць. Это, як кажуць, не для друку, але это вядома. Но я хашу вас удакладніць. То бок атрымліваецца, што Расія, ну там можа справа да дэстабілізацыі дайсці. Вы ўжо сказалі, што Украіна можа там даць ім перцыю і гэтак далей. Як вы думаеце, наколькі рэалістычна, што яны рэальна разглядаюць ядзерную карту, каб ударыць па Украіне, і якія могуць быць у фізічным сэнсе наступствы для Украіны, для нас? Значыць, чыста вот апрыорі, я магу сказаць, гэта здарыцца абавязкова. Ну няўжо? Абавязкова, калі Расія будзе прысунута ў кут, так, і калі ёй не будзе выхаду, і калі не будзе адпаведнай палітыкі, бо калі это все, яна абавязкова гэта зробіць. А цяпер канкрэтна. А канкрэтна вось што. Пуцін яшчэ ў Мюнхене той сваёй прамове, у сваіх валдайскіх прамовах, ён не раз намякаў аб тым, што калі Расіі не будзе, ну так, на што, так сказаць, усяму свету існаваць. Ну, жа ты гаварыў. Потым трэба ведаць рускі дух, рускую ментальнасць. І трэба ведаць кагабістаў. Трэба думаць, як яны мысляць, якая іхная ментальнасць. Пуцін адкрыта пра гэта гаварыў. І часта намякаў, вот, што ён у выпадку чаго вот, ён ужыве ядерную зброю. Это не просто ён там страшыць, але ў яго патыліцы гэта сядзіць. І ў іх ёсць такая магчымасць. Гэта, дарэчы, ведаў Трамп і нават прэзідэнт Байден. Вот прэзідэнт Байден стаяў на тым, каб не даваць далекасяжную зброю тым самым украінцам. І яны баяліся, амерыканцы, каб вайна не перайшла на тэрыторыю Расіі. Калі вайна пераходзіць на тэрыторыю Расіі, магчымасць ужывання ядзернай зброі павялічваецца. Вот. Ну, і Трамп таксама не разумею, чаму Трамп круціцца і там, гэтак, таму што яны разумеюць, што можа быць ад гэтых варвараў і што тады рабіць. Вот. Таму зараз, калі б эта стратэгія была распрацавана адразу, і калі б гэта ўсё разумелі, таму што выхад з гэтага ёсць. І я лічу, Украіна можа перамагчы і не дапусціцца да ядзернай вайны. Гэта магчыма. Вот. Але сітуацыя зараз настолькі абвастрылася, вот прыедзе, яны ж там нешта вырашаць з Пуціним, што рабіць, можа абмяркоўваць якую правакацыю ці што. Вот. Ну і далей, вы кажаце, што можа быць. Я думаю, што не будзе, таму што, украінцы разумныя людзі, там ёсць разумныя палітыкі, я думаю, што не дойдзе да этого. Я чытаю некаторых палітыкаў, яны разумеюць. Вот. Але
Але калі, скажем, допустим, это пайшло па нахільнай плоскасці, калі повязалі б у вайну, адкрылі б паўночны фронт, і рускія войскі былі б там, то ўжо пытанне часу. Это было пытанне часу. Конечно, подставили б Лукашенко, потому что Лукашенко повинен быть отказаны. Его могут напомповать, ему могут его працаваць, все, вот на тебя напали, там это, давай, ты, как это, что мы будем терпеть? Ну, мы ведаем эту демагогию. Вот. А он, ну, такой человек, что он может на это пойти. Вот. Могут его примусить. И тады, ну что, агрессор и злочинство супроть человечества, это Лукашенко. Але ніхто не будзе ўжо гаварыць пра Лукашенко, будзе пра Беларусь. Вот. Беларусь будзе ізгоем. Вот. Ніхто ядерны удар гэты ні па Расіі, ні па Беларусі не зробіць. Украіна не член НАТО, не член Еўразвяза. Парасонам не прыкрытая пакуль. Не прыкрыта ніякім парасонам. І калі Пуцін праз Лукашенко кіне туды некалькі арэшнікаў, свет будзе, што называецца, ў шоку. Перапалоханы. Але ніхто не ўвяжацца ў гэтую вайну. Ніхто. Ні Брытанія, ні Францыя, ні тым больш Амерыка. І такім чынам, вот гэты варыянт, які зараз разыгрываецца, это вельмі шкодны варыянт для Беларусі. Беларусі не будзе. Не будзе як дзяржавы. Тут будзе Расія, все. Яна будзе знішчана. І не будзе Украіны. Гэта то, што я кажу некаторым, якія людзі не думалі, ім можа здаецца, это неверагодна, это нейкія фантазіі, ніякія гэта не фантазіі, панове. Мы ўжо бачылі, на што здольны Маскаль. Хто это думаў, што ў 22 годзе яны нападаюць на Украіну? Хто думаў, што будзе такая вайна? І што гарады будуць проста сціраць з аблічча зямлі. Ну і потым я прасіў бы, той, хто мяне слухае, адносіцца да маіх слоў сур'ёзна. Я маю вялікі палітычны вопыт, які рэальны, таму што ёсць гістарычныя заваёвы. І незалежнасць, і камуністаў разбілі у Беларусі, і абнародавалі злачынства НКВД, адкрылі магілы расстрэляных. Шмат што зроблена. І гэта ўсё у барацьбе вось з Расіяй, з гэтымі людзьмі, якіх добра мы ведаем, як яны думаюць, якая іх ментальнасць і што ў іх у мазгах. У 96 годзе, калі Лукашенко прывялі Лукашенко да ўлады, ён стварыў каманду расстрэльную, і першым чынам даў загад, павінен быў забіты я. Мяне папярэдзілі. Людзі, дарэчы, амаль што з яго асяроддзя. Вот. Я першая павінна была быць, як кажуць, ахвяра забойства. Я выехаў на Украіну адразу. Я ў вельмі добрых адносінах з Чорнавілам, мы сябравалі, з Рухам. Я выехаў туды. Лукашенко потым паспеў забіць яшчэ 3 чалавек, свайго там міністра, генерала, потым забіў Гончара, палітыка, забіў там яшчэ аднаго Красоўскага. Ну, потым прыйшлося эту справу прыпыніць, таму што это стаў вялікі міжнародны скандал. Але, ну, сэнс які, людзі ўжо не жывуць. Вот. Я жыву. Так вот, калі я прыехаў у Кіеў, і тады я даваў інтэрв'ю вельмі хорошаму украінцу, такі Кінджер. Ён, здаецца, са Львова, і ён быў дэпутатам. І мы гаварылі аб будучыні Украіны. І я тады сказаў, што, паслухайце, тое, што зараз робіць Расія, то, што ён робіць з Лукашэнкам, разбіваюць рускі бокал рускай водкі, это ўсё, калі яны рабілі, это, як кажуць, заключэнне гэтага саюза. Это вельмі небяспечна і для Беларусі, і для Украіны. Таму што яны заключаць ваенныя пагадненні, яны будуць рабіць супольныя ваенныя манеўры ў Беларусі, яны будуць гаварыць о павядзенні ядзернай зброі на Беларусь, і яны нападуць на Украіну з тэрыторыі Беларусі.
гэта ўсё было Кіндзеру сказана, і ён это ўсё запісаў. І гэта інтэрв'ю выстаўлена зараз у Можете сеціве. глядзець, і дакладна тымі словамі, якія я говорю, не таму, тут няма ніякай містыкі. Я не пророк, я не містык. Я добра ведаю маскаля, ведаю, як яны думаюць, якая іхная палітыка, якая іхная гісторыя, на што яны здольныя, бачу іх наскрозь. І таму тую палітыку, якую яны тады рабілі, я папярэдзіў, будзе так. Будзе так. І так здарылася. Ну, таму, тое, што мы гаворым з вами зараз, это вельмі сур'ёзна. Зенон Станіславович, я магу у вас спытацца вашага меркавання, вот эта працяглая камандзіроўка Лукашэнкі, было выкарыстанае слова працяглае. Вы думаеце, выключна вось там у Крэмль паляцеў? Ці тут нейкі іншы план? Многія думаюць, што, магчыма, это ўжо і ёсць момант эвакуацыі перад эскалацыяй у Беларусі. Не, это глупасць. Ён з Пуціным. Ён у Пуціна. А чаму доўга? Чаму працягла час? Праблема такая. Праблема. На якім-небудзь валагамі, значыцца, з папамі, містыкай? Это сур'ёзнае пытанне. Для Пуціна это пытанне ўжывання ядзернай зброі. І таму ім трэба, можа, апрацаваць Лукашэнку псіхалагічна, адпаведна, ўсё. І прадумаць, тут руская палітыка, нават эта гэбоўская, она даволі рацыянальная. Это сур'ёзны праціўнік. Каварны, безжаласны, ніякай маралі, ніякай эмпатыі, нічога. Ён адкрыта сказаў, што ён хоча вас знішчыць. Таму ніякіх ілюзій не павінна быць. Трэба адносіцца да этого сур'ёзна. Таму тут я думаю, што маскоўцы зараз абмяркоўваюць гэта важнае пытанне. Магчыма, яны тут цяжка сказаць, таму што не думаю, што не адразу самі будуць рабіць правакацыю. Яны чакаюць, як павядуць сябе ўкраінцы. І тады ім зусім лёгка будзе. Калі, скажам, вот эта сітуацыя пачалася б так, што, допустим, украінцы не разабраліся, зрабілі б удар па гэтых рэтрансляторах, то па міжнароднаму праву гэта агрэсія. Краіна выступае як агрэсар і нікуды не дзенешся. Это агрэсія. Можа быць, рускія чакаюць, што украінцы такое зробяць. А можа быць, яны хочуць сваю агентуру там задзейнічаць, каб паўплываць, каб украінцы так зрабілі. Цяжка сказаць, але гэта пытанне ні адной гадзіны, ні адной мінуты. Таму Лукашэнку выклікалі, таму што само пытанне сур'ёзнае. Я думаю, яны павінны, калі гатовіцца такая рэч, то яны павінны абгаварыць, якія ж будуць вынікі. Разумееце? Это абавязкова яны павінны думаць. І таму павінны абгаварыць усё, у тым ліку, можа, і свае фінансы. Всё это так. Таму гэта доўгая сітуацыя. Якую мы побачым праз пару дзён, ён вернецца, будзем бачыць, што яны там прыдумалі. Я думаю, пакуль што нічога не будзе, будзе цішына. Можа быць нейкія там заявы. Не думаю, што з боку краіны будуць нейкія новыя памылкі. Спадзяюся, не. Але потым сітуацыя будзе напружаная, таму што рускія пастараюцца гэта скарыстаць. Шаноўныя гледачы, вы бачыце, пытанне больш чым сур'ёзнае. Нельга паддавацца лёгкадумнасці, што дыктатара зараз, значыцца, скінуць, украінцы дапамогуць, прынясуць на танку дэмакратыю ў Беларусь. Усё больш складана у кантэксце гэтай вайны. Было б добра, канешне, але, на жаль, усё больш складана. Давайце яшчэ раз прыгадаем нізку ключавых падзеяў, якія тошацца вакол Беларусі. Становішча Расіі ў вайне пагаршаецца. Украіна ўжо дастае да Масквы. Як незваротны факт, які мае стацца ў хуткім будучым, абмяркоўваецца ізаляцыя Крыму. Каб выйсці з сітуацыі, Расія ў поўнай меры не выкарыстала магчымасці татальнай мабілізацыі, прымянення ядзернай зброі, а таксама поўнага ўцягвання ў вайну Беларусі. Украіна дэманструе цяпер сілу ў ходзе вайны з Расіяй, і Лукашенко адчуў сябе ўразліва. Расія, якая была крыніцай, скажам так, падтрымкі, крыніцай забеспячэння выжывання беларускага палітычнага рэжыму, зараз можа стаць праблемай. Праблемы ўжо пачаліся. Нагадаем храналогію падзеяў.
15 чэрвеня Лукашенко скарыстаў інтэрв'ю Аль-Арабіі, каб акрэсліць катэгарычную пазіцыю, што Беларусь не намераная ўцягвацца ў вайну. Праз 2 дні ў Бранскай вобласці Расіі беспілотнік атакуе аўтобус з беларускімі дзецьмі. Ёсць параненыя і загінулая. Лукашенко спрабуе зневеліяваць сітуацыю і спаслацца на грунтоўнае расследаванне, якое, мяркуючы па ўсім, мае цягнуцца, пакуль пра інцыдэнт не забудуцца. Але ў пятніцу 19 чэрвеня сітуацыя пагоршылася. Уладзімір Зеленскі выставіў Лукашенку ультыматум ліквідаваць у Беларусі 4 рэтранслятары, якія дапамагаюць Расіі наводзіць ударныя беспілотнікі па цэлях ва ўкраіне. Патрабаванні паўтараюцца амаль штодня. Вздовж нашого кордону на території Білорусі встановлене спеціальне обладнання, яке працює на Росію, на росіян, яке допомагає росіянам завдавати удари дронами по нам. Білорусь має час, щоб демонтувати це обладнання. Згаданыя рэтранслятары – гэта, безумоўна, факт саўдзелу ў вайне. Але будь-якая эскалацыя сёння можа быць выкарыстаная Расіяй для паўторнага ўвядзення ў Беларусь сваіх кантынгентаў. Беларускі плацдарм шматкроць важнейшы для Расіі, чым нават Крым. Акупацыя стане бясспрэчнай. Таксама прамое сутыкненне ўзброеных сілаў Беларусі і Украіны можа быць выкарыстанае як нагода для ядзернай эскалацыі. Днямі дэпутат-прапагандыст Шпакоўскі публічна прапаноўваў ударыць па адной з краін НАТО ў Еўропе. Але насамрэч безабароннай выглядае менавіта Украіна, якая, згодна афіцыйнай інфармацыі, з'яўляецца без'ядзернай і не прыкрытая адпаведным парасонам. Нават калі намеры Крамля прывядуць да іхнага краху, Беларусь перад гэтым можа пераўтварыцца ў папялішча. Зенон Станіславович, аднойчы мы записывалі з вами інтэрв'ю, дзе вы наўпрост звярнуліся да Лукашэнкі, далі яму парады. І я па глупству, ведаеце, праграма 40 хвілін, не трапіла гэту праграму, это была моя памылка. Зараз я ведаю пра тое, што вашыя парады перадаюцца Лукашэнку. Што б вы яму сёння параілі, каб ён вось падумаў у самалёце па дарозе да Пуціна? Як выйсці з гэтай сітуацыі? Тут ситуация тяжкая, потому что есть речи, якія публічна не скажешь. Можно было б яму параіць, але публічна, агульнае, што я могу сказаць, трэба яму ўсімі сіламі не ўлезці ў вайну. Это яму будзе цяжка, конечно, бо тут сітуацыяй руліць будзе Расія. Яны атрымалі аргумент ад Зеленскага, нечакана. І таму тут цяжкая сітуацыя, але тым не менш, магчыма ў гэтай сітуацыі таксама павесці сябе адпаведным чынам, і калі будзе нейкая правакацыя, не паддавацца. Но я думаю, важна было б усё ж такі правесці пэўныя перамовы. З кім? З Украінай. З Украінай. Калі Украіна не захоча, то будзе памылка. Трэба з ім перамаўляцца. Это агульная палітыка. Украінцы зацікаўлены, каб вайны не было. Украінцам не патрэбна гэта вайна, не патрэбны паўночны фронт, не патрэбна гэта ўсё. І беларусам, і украінцам не патрэбна. Это патрэбна только рускім, только Москве патрэбна. Таму тут трэба знаходзіць магчымасці гэтаму супраціўляцца. Таму што, сур'ёзная справа, можна проста атрымаць фатальныя вынікі. Таму я думаю, што раіць Лукашэнкі. Ён здраднік. Яму напляваць на, кажуць, наш народ, на Беларусь, на мову, на ўсё мы это ведаем. Але ён сваю шкуру цэніць. Каб ратаваць сваю шкуру, тут яму трэба і пакруціцца. І это адзінае, на чым можа іграць і украінская дыпламатыя, што ён баіцца, ён хоча выратаваць сваю скуру. Таму трэба так правесці сітуацыю, каб не ўцягнуць у вайну Украіну з Беларусі. Это галоўнае. Это ж звыш задача. Не ўцягнуцца, бо рускія яны гадамі гэта рабілі, яны ўвесь час акучвалі гэта Лукашэнку.
Это для іх нечаканая істота, тому што ён поўнасцю пад іхным уплывам, поўнасцю. Але ёсць моменты, вот это хапанне за ўладу, што яны не могуць расціснуць яго сінія пальцы. І яны у 20-м годзе хацелі это зрабіць. Падрыхтавалі бабарыку, свою агентуру з Газпрама, все, і рашылі правесці вот этой вот маніпуляцыю. І все беларусы Лукашенко не любяць, падтрымалі б дэмакратію, все, а ён ужо зараней казаў, што тут трэба ў Расіі нам усім ісці. Зрабілі прэферэндумы, у Еўропа пляскала пулаткі, і все. І нічого не атрымалася. Народ не дазволіў. Не атрымалася, таму што народ выступіў пад чырвона-белым сцягам, выступіў, кажуць, салідарнае нацыянальнае адзінства было. Расія это заўважыла. І таму на хаду змянілі сітуацыю, выкарысталі, што Лукашенко стаў поўнасцю залежны, узялі яго за ашыйнік і прадаўжаюць работу разам з гэтым Лукашэнкам, які стаў поўнасцю ад іх залежны. Але сінія пальцы не распускае, усё роўна. Вот такая штука. Таму тут, конечно, ёсць магчымасці дыпламатычныя, но шмат я пра многія рэчы не хачу казаць, пра нейкія вострыя, і нейкія такія, якія, не ведаю, можа, сказаў бы каму-нибудь тэт-а-тэт. Хочу у вас пытацца пра альтэрнатыўны сцэнар. 16 чэрвеня у межах саміту Вялікай Сямёркі Зеленскі сустракаўся з Трампам. Ёсць фотаздымкі, прыватная размова між імі была. І медыі перадаюць непацверджаную інфармацыю, нібыта Трамп, прытым сур'ёзныя нібыта медыі, што вот Трамп сказаў: Владимир, дзейнічай супраць Крамля больш рашуша. Беларусь з'яўляецца, вот ёсць такая гіпотэза, адным з ключавых элементаў гэтай вайны. Калі тэарэтычна выбіць Беларусь з расійскай арбіты, все, Расіі сённяшняй няма. Няма гэтага наканечніка агрэсіі, все, няма гэтай недаімперыі. А ці не замахнуліся украінцы на тое, каб вот дзейнічаць па Беларусі, пакуль няма расійскіх кантынгентаў, каб выбіць, значыцца, Расію з Беларусі і прынесці дэмакратыю у стратэгічнай перспектыве, няхай сабе нават на танку. Можа такое быць, ці это фантазіі? Можа быць такое ў галовах палітыкаў, але гэта фантазія, таму што не ўлічваюць ядзерную зброю. Вельмі хороший план, але не атрымаецца. Таму што атамная зброя ў Расіі. Расія не дасць магчымасць, кажуць, на сваёй тэрыторыі сябе знішчыць Украіне і НАТО каму хочаш. Яна не дасць такую магчымасць. Таму падход ввогуле хорошы, але тут трэба дзейнічаць рознымі другімі метадамі, і асабліва дыпламатычнымі, і трэба, каб падключыўся і Трамп, безумоўна, можа нават і Сі Цзіньпінь, і все тут, это сур'ёзная справа. Таму што, калі такі сцэнарый ажыццявіцца, пра які я кажу, а ён можа ажыццявіцца. І самы горшы варыянт нават у жніўні гэтага года. Самы горшы, але яго не будзе. Так вот, калі ён ажыццявіцца, гэта зусім новая геапалітычная сітуацыя ў свеце. Зусім новая. Вот. І не буду далей фантазировать, як это, што будзе, але магчымасці перамагчы ёсць, только трошки іншымі метадамі. Трэба разумнымі метадамі, і я думаю, хопіць розуму украінцаў, калі на это зразумеюць. Вот, это магчыма. Это вельмі складана, але гэта магчыма. Магчыма, будуць і нейкія ахвяры. Таму што тое, што прапаноўваў Трамп, ён прапаноўваў пакінуць гэтыя захопленыя тэрыторыі за Расіяй, яны будуць акупацыйнай зонай. Ужо нібыта, прабачце, прапановы, што вяртаць акупаваныя тэрыторыі. Это публічна Трампа гэта не чулі, это вот перадаюць у медыях. Не, то, што гавораць медыа, не будзем увогуле нават абмяркоўваць. Это не факты. Медыа — это не факты. Я іх не чытаю, я слухаю толькі арыгіналы. Што гаворыць Трамп, што гаворыць Лукашенко, што гаворыць Пуцін, Сі Цзіньпінь цяпер штучны розум дае магчымасць усё чуць. А то, што розныя там эксперты гавораць, мне это не цікавіць, таму што это глупства. Так вот, слухайце, вот глядзіце,
што атрымлівалася, што калі б гэтыя акупаваныя тэрыторыі былі, то рана ці позна не вернуцца. Это не Расія. Это план Трампа спыніць людабойства, спыніць вайну. І, в прынцыпе, у перспектывы Украіна выйгрывала б. Вот. Але катэгарычна Пуцін на гэта не ідзе. Ні на якія прапановы ён не ідзе. Вайна і ўсё. І праігрывае. Мы ж бачым, он праігрывае. Ён не ідзе. Все роўна вайна і ўсё. А чаму? Апошні стрэл на этой вайне, першы стрэл у вайне грамадзянскай ў Расіі. Белыя з чырвонымі шэпяцца. Не, Евген, вы памыляетесь. Так. Не таму ён на гэта не ідзе, таму што ў яго вот то, што казаў Трамп, у яго козыр. Ён не ідзе, ён павінен даканаць тое, за што ён узяўся. І калі ён убачыць, што тымі метадамі, якія ён дзейнічаў, даканаць не ўдасся, то ён даканае атамнай зброяй. І гэта будзе перамога. Ён знішчыць Украіну. І знішчыць, і Беларусі няма. Таму што там будзе войска, і все, там ніхто не будзе нічого пытаць. Это будзе руская тэрыторыя. І рускія будуць стаяць на бугу і дыктаваць умовы еўразвязы ўсім, а еўразвяз стане на калені. Это вельмі небяспечна. І вот таму Пуцін не ідзе ні на які мір. Не ідзе. Здавалася б і так, і гэтакі, так. Не, і ўсё. Не, і ўсё. І цяпер, калі ён у невыгадным стане знаходзіцца, так, здавалася б, давай перамір'я заключым, нічого падобного. Таму што ён ведае, які яго козыр потым. Но люди, слухайте, человечество пережило Гитлера. Сталина переживал. Поглядите, что за злочинцы были. Что они вытворяли. А теперь Путин, и что вы думаете, что такого не повторится? Это ж таки самое. Ужо паўтарылася, ўжо ў выніку этой вайны на гісторыі, больш за мільён загінуў. Як это так? Таму, я трохи тут эмацыйна гавару, таму што я просто бачу небяспеку, якая ўтварылася. А не то, что там, многія палітыкі гэта не гавораць аб глупасці розныя. Там тыматум, калі, што будзе ў пятніцу, куды паехаў, Лукашенко, свае грошы, там все, да не ў гэтым справа. Вот. Таму гэтую сітуацыю абысці трэба вельмі мудра. Выкарыстаць зараз свае магчымасці, якія ёсць, дзякуй Богу, Украіны павысіліся, але тут трэба вельмі разумна. Конечно, паглядзіце ізноў. Конечно, трэба мець і падтрымку і Еўропы, і Трампа, все то трэба мець. Што адбываецца, чарговае? Не можна весці вайну на грунце гісторыі, бо гісторыя ўжо адбылася. Трэба ведаць балевыя кропкі, так? І не націскаць на гэтыя кропкі. А потым можна, взаимное прабачэнне, все можна это спыніць. Не можна вечна жыць гісторыяй. Не можна. Што мы бачым зараз? Канфлікт узнік наконт з палякамі. Я не ведаю. Тут просто трэба выпраўляць. Уже далёка зайшлі. Но выпраўляць трэба, бо іначай зусім дрэнна. Это так не можна. Польша найбліжэйшы саюзнік Украины. Найбольш патрэбная краіна зараз. Таму цэлае, я яшчэ тут, я ўжо не хачу пра ўсё казаць, бо можа ўзнікне пытанне, што я тут крытыкую прэзідэнта Украіны. В сэнсе крытыкую, але я кажу з болем у сэрцы. Бо украінская справа – это наша справа, беларуская. Украінская перамога наша. І хлопцы нашы там ваююць і галовы кладуць. Это сур'ёзна. Таму я перажываю за гэта. Але адбываецца недобра. На вялікі жаль. Таму, калі ўсё прааналізаваць, паправіць справу можна. Выхад ёсць. І выхад на то ёсць такі, што Украіна пераможа і расейцы не здолеюць ужыць ядзерную зброю. Можна гэта зрабіць, ведаючы стратэгію канца гэтай вайны. У расейцаў ёсць такая стратэгія. Ёсць іх бомба, і все, яны сядзяць сабе спакойна. Только пытанне, хто і як і калі гэта мы зробім. Няма дарадцаў належнага ўзроўня. Напэўна, з гэтым часам праблемы. Зенон Станіславович, дзякую вам вялікі, што ў гэты важны час вы абмеркавалі вялізную праблему
таму што можа здарыцца час, напэўна, самы драматычны ў нашай незалежнай гісторыі, ці адносна незалежнай у гісторыі Рэспублікі Беларусь. Шаноўныя гледачы, чакаем вашых каментароў, ну і просьба пашыраць гэтую важную перадачу. Да сустрэчы.